Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого.
за нас, святая Богородица. Как сталися мы годными обетцаниям Христовых. Молимся, просим Тебе, Пане Божа, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться тривалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей завсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью праз Христа Пана нашего. Аминь. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не походжай молением нашим, и от усякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословенная, о Пане наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас пояднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Молитва святого Бернарда. Памятай, о Найсвятейшая Панна Мария, что николи не здаралася, как покинула того, кто до Тебе утекая, Тебе на допомогу клича, Твоей опеки просить. Гэтым довером натхненный, до Тебе, о Панна над паннами, Мати наша, имкнуся, до Тебе приходжу, перед Тобою грешный плачучи стою. О Мати Слова, не погорчай словами моими, али почуй их ласкаво и выслухай. Аминь. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь.
Мама небёсы і мама зямлі, як прыгожа гучыць. Мы будзем песні спяваць, з малітваў ружы дарыць. Мама небёсы і мама зямлі, як прыгожа гучыць. Мы будзем песні спяваць, з малітваў ружы дарыць. Тихая, покорная Мария, Маці Божая,
Пачуй, пане, голас мой, калі цябе я клічу. Пра цябе гаворыць сэрца маё, шукайце майго аблічча. Я буду шукаць аблічча твайго, пане, не хавай ад мяне аблічча свайго. Аллилуйя. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Ласка Пана нашага Ісуса Христа і любоў Бога Айца і єднасць Духа Святога нехай будуть з усіми вами. І з Духом Твоїм. Христос воскрес! Сапраўды воскрес. Дорогие, маем ужо сёмую великодную нядзелю, яшчэ можам адзін аднаго вітаць гэтым воклічам пасхальным. Вось, але неўзабаве час праляціць гэты тыдзень, і гэты великодны тыдзень, великодны перыяд закончыцца. Гэта, дарагія, знак нам, што і жыццё таксама хутенька ляціць. Стараемся ў гэтым жыцці паспець як мага больш зрабіць добрых учынкаў, любіць адзін аднаго, захоўваць гэтую еднасць, да якой заклікае нас Jesús Христос, здаць гэты жыццёвы экзамен, каб перайсці туды ў вечнасць, туды, дзе нас усіх жадае, прагне бачыць наш Збаўца, наш Пан і настаўнік Jesús Христос. Падчас гэтай святой імшы, дарагія, буду маліцца ў інтэнцыі Богу вядомай. Мы ўсе грэшныя, ўсе слабыя, са шчырым пакаяннем прызнаемся перад Богом у сваіх грахах, каб годна і дастойна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне, да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, смилуйся над нами, Пане,
Помолимся. Усемогутный Боже, мы верим, что Збавца свету, пребывая с Тобою в славе, выслухай наши покорные просьбы и дай, каб згодна з Яго обяцаннем мы адчували, што Ён застаецца з нами аж до сканчэння свету, які з Тобой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. У тыя дні Стэфан, напоўнены Духам Святым, паглядзеў на неба і ўбачыў славу Божую і Езуса, які стаяў праваруч Бога і сказаў: «Вось бачу нябёсы раскрытыя і Сына Чалавечага, які стаіць праваруч Бога». Але яны, закрычаўшы моцным голасам, заткнулі вушы свае і кінуліся на яго ўсе разам. І, вывеўшы за горад, пачалі каменаваць. А сведкі паклалі адзежу сваю каля ног юнака, якого звалі Саул, і каменавалі Стэфана. Чытанне кнігі Дзеў апосталаў. У тыя дні Пётр стаў сярод вучняў, а сабралася разам каля 120 чалавек і сказаў: «Браты, належала споўніцца словам Пісання, якія Дух Святы прадказаў вуснамі Давіда пра Юду, стаўшы правадыром для тых, хто схапіў Езуса, бо ён быў залічаны да нас і атрымаў удзел у гэтым служэнні. А ў кнізе псальмаў напісана: «Пасаду ягону няхай зойме іншы». Таму трэба, каб адзін з тых, хто быў з намі ўвесь час, калі заставаўся з намі пан Езус, пачынаючы ад Янавага хросту, аж да дня яго ўзнясення ад нас, стаў разам з намі сведкам яго ўваскрасення. І пастанавілі дваіх: Юзафа, якога звалі Басабам, а празывалі Справядлівым, і Мацея. І, памаліўшыся, сказалі: «Ты, пане, ведаеш сэрцы ўсіх, пакажы з гэтых двух аднаго, якога ты выбраў, каб ён заняў месца гэтага служэння і апостальства, ад якога адышоў Юда, каб пайсці сваім шляхам». І далі ім лёсы, і выпаў лёс на Мацея, і быў ён далучаны да 11 апосталаў. Гэта Слова Божае. Пан поставіў трон свой на небёсах. Пан поставіў трон свой на небёсах. Благослови, душа моя, Пана,
Читання першага паслання святого апостола Яна. Умілаванае, калі Бог полюбіў нас, дык і мы павінны любіць аднаго. Бога ніхто ніколі не бачыў. Калі мы любім адно аднаго, то Бог жыве ў нас, і любоў ягоная ў нас дасканалая. Па тым пазнаём, што мы жывём у ім, а Ён у нас, што Ён даў нам ад свайго духа. І мы бачылі і сведчым, што Отец паслаў Сына, збаўцу свету. Хто вызнае, што Езус Сын Божий, у тым жыве Бог, а Ён у Богу. І мы пазналі і паверылі ў любоў, якую мае да нас Бог. Бог ёсць любоў, і хто жыве ў любові, той жыве ў Богу, і Бог у ім. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Не покину вас сиротами, кажа Бога. Иду и приду до вас, и узрадуется сердце ваше. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан за вами. И с духом твоим. Читання святого Євангелія паводле Яна. Хвала Тобі, Пані. У той час Езус узняў вочы свае да неба і маліўся такімі словамі: «Ойче святы, захавай іх у імені Тваім, якое Ты даў мне, каб яны былі адно, як і мы. Калі я быў з імі, я заховаў іх у імені Тваім, якое Ты даў мне, я збярог, і ніхто з іх не загінуў, апрача сына пагібелі, каб збылося Пісанне. А цяпер я іду да Цябе. І кажу гэта ў свеце, каб яны мелі ў сабе поўную маю радасць. Я даў ім слово Тваё, і свет узненавідзеў іх, бо яны не са свету, як і я не са свету. Не прашу, каб Ты ўзяў іх са свету, але каб захаваў іх ад злога. Яны не ад свету, як і я не са свету. Асвяці іх у праўдзе, слово Тваё – гэта праўда. Як Ты паслаў мяне ў свет, так і я паслаў іх у свет, і за іх я пасвячаю сябе, каб і яны былі асвечаныя ў праўдзе». Гэта словы Пана. Хвала Тобі, Христе. Няхай словы святого Євангелія змыюць правіны нашыя. Амен. Присядьте, коли ласка, дорогие. Дорогие, переживаем уже 7-ю великодную неделю, якая за тыдзень нас чакае урачыстасць паслання Святога Духа, якая і завяршыць гэты урачысты, гэты святочны, радасны час, великодны перыяд. Ну, у мінулы чацвер памятаем, што перажывалі мы свята ўзнясення нашага збаўцы, калі Езус Христус, пакінуўшы сваіх вучняў, вярнуўся на неба да свайго Айца. Я выйшаў ад Айца і прыйшоў у свет, зноў пакідаю свет і іду да Айца, кажа Христос. Чулі мы гэта ў чацвер у літургіі слова. Перад тым, як вярнуцца на неба, ён загадвае вучням, каб яны смела шлі па ўсім свеце і абвяшчалі Евангелие, каб вучылі людзей таму, чаму ён іх навучыў. І пасля таго, як Дух Святы сыходзіць на апосталаў, як атрымліваюць яны гэтыя выключныя ласкі, гэтыя выключныя дары, а мы разважалі ў чацвер, Христос ім кажа, даў ім гэтую сілу, сказаў, што Дух Святы на вас ідзе, што будзеце і мёртвых уваскрашаць,
хворых аздараўляць, злых духаў выганяць і размаўляць мовамі, якіх дагэтуль не ведалі. Вось і яны разыходзяцца, атрымліваюць гэтыя ласкі, гэтыя дары і разыходзяцца па ўсіх кутках зямлі, працягваючы місію свайго настаўніка і свайго пана. Дык ідзіце і навучайце ўсе народы і хрысціце іх у імя Айца і Сына і Духа Святога. Вучыце іх захоўваць усё, што я вам наказаў, і вось я з вамі ва ўсе дні аж да сканчэння веку, кажа ім Христос, кажа ім Пан. У сённяшнім Евангелі, дарагія, чуем, як Христос моліцца за сваіх вучняў, моліцца і просіць, каб яны былі адно, каб адзін аднаго любілі, каб захоўвалі еднасць. У багаслоўі, у тэалогіі гэтая малітва называецца архісвятарская, бо Христос тут як найвышшы святар моліцца за тых, хто дае пачатак усяму ягонаму касцёлу. Мы ведаем, што апосталы – гэта падмурак, гэта фундамент, на якіх будуецца і расшыраецца гэты такі будынак паўсюднага каталіцкага касцёла. Пан Езус просіць, каб сярод усіх вучняў панавала любоў і панавала еднасць, каб карысталіся толькі і выключна тымі словамі, якіх ён іх навучыў. Ну, на жаль, дарагія, нам, слабым людзям, не ўдалося захаваць ні любові, ні еднасці. Хрысціяне з часам падзяліліся на розныя канфесіі, як мы кажам, на розныя супольнасці, на розныя рухі, ну і паміж якімі здараліся не тое, што б любоў, нават не тое, што б любоў, да якой заклікаў іх Езус Христос, а варожасць, нянавісць і войны. Ну, з гісторыі ведаем, што некаторыя лічылі, што толькі яны правільна славяць Бога, што яны выключныя, што яны лепшыя, што яны Богам выбраныя. І што рабілі? І забівалі часта іншых, забівалі такіх самых хрысціянаў, якія прызнавалі Езуса Хрыста Сынам Божым, ну, але належалі да іншай канфесіі. То есть проста страх і жах. На гэтым тыдні 16-го будзем успамінаць святога Андрэя Баболю, таксама мучанік, які працаваў на нашых тэрыторыях, на тэрыторыі сучаснай Беларусі, быў у Бабруйску, у Несвіжы працаваў, служыў, і таксама пакутніцкую смерць прыняў у недалёка Пінска, цяпер горад Іванова, раней Янаў-Палескі, а такіх самых хрысціянаў, якія верылі ў Езуса Хрыста, якія лічылі сябе хрысціянамі, і у імя Езуса Хрыста яны здзіралі скуру з гэтага святога нашага Андрэя Баболю, пасыпалі соллю і вось так праяўлялі гэтую у двукосці любоў, да якой заклікае нас Езус Христос, усіх хрысціянаў. Езус, канешне же, усё гэта прадбачыў. Ведаў, што мы грэшныя, ведаў, што мы слабыя, што мы гэтую еднасць, на вялікі жаль, не захаваем. Таму пад натхненнем Духа Святога гэтая малітва архісвятарская, як мы ее называем архісвятарская, не была абмінутая аўтарам гэтага святога Евангелля, каб мы, людзі, праз гэтыя стагоддзі, хто адкрывае Евангелие, хто яго чытае, чыталі і чырванелі ад сораму. І шукалі нейкія шляхі паправіць гэтае страшнае зло, гэтую вайну, гэтую паміж хрысціянамі нянавісць, варожасць, і імкнуліся аздаравіць гэтыя раны перадусім любоўю, каб адрадзіць еднасць. Ну, на вялікі жаль, не то, чтобы у касцёле не толькі вернікі ўвогуле бачым, што робіцца ў свеце. На жаль, пакуль нянавісць і варожасць шалеюць на зямлі, бачым, прыводзячы да згубы тысячы і тысячы чалавечых душаў. Не целаў, бо Христос кажа, што цела? Цела, не бойцеся таго, хто толькі цела можа нас, цялесна нас забіць. Трэба баяцца таго, хто можа душу нашу пагубіць.
А калі чалавек ненавідзіць, калі ён паддаецца на гэтыя правакацыі, калі для яго не Евангелие аўтарытэт, а нейкія там перадачы, дзе сеюць нянавісць, дзе сеюць варожасць паміж людзьмі, паміж народамі, ну, такая душа, ведаем, куды яна пойдзе. Канешне, не туды, дзе Езус Христос хацеў бы гэтую душу бачыць. Таму што нянавісць, варожасць, забойства, войны – это все страшны, дорогие, страшны грех. Дорогие, Костёл Божий словамі Христа закликае ўсё чалавецтва да еднасці і любові. Ну, бо Костёл – гэта містычнае цела Езуса Христа. Костёл не можа вучыць нечаму іншаму, як толькі таму, што яму, як Езус Христос скажа, толькі тое, што чаму я вас навучыў, то і вы людзей іншых гэтаму навучаеце. І касцёл наш называецца каталіцкі. Ну, напэўна, ведаем, што перакладаецца з грэцкай мовы усяленскі паўсюдны. Гэта значыць па ўсяму свету, па ўсяму зямному шару. Таму што ён аб'ядноўвае тысячы і тысячы разнастайных народаў, разнастайных традыцый па ўсім свеце, аб'ядноўвае іх адной збаўчай хрысціянскай веры. Адзін касцёл, адна іерархія, адна вера і адзіны хлеб нябесны ў Эўхарыстыі, адна Эўхарыстыя. Вось. Мы павінны быць думнымі, то есть адчуваць гэтую такой патрыятызм нашай веры хрысціянскай, каталіцкай. Каталіцкі касцёл, які пабудаваны на апостолі, на камні апостола Петра, які аб'ядноўвае усе народы як адзіная хрысціянская сям'я. У які край не глянеш, дзе жывуць католікі, Італія, Гішпанія, Польшча, ну, Беларусь, Украіна, Расія, народы Афрыкі, Азіі, Амерыкі, розныя мовы, розныя абычаі, розныя традыцыі, але адна вера, адзіны касцёл. Еднасць, як некаторыя кажуць, у разнастайнасці. Як піша Павал у адным са сваіх лістоў, у Христе няма ўжо ні жыда, ну, значыць, габрэя, ні эліна, так называлі грэкаў, але ўсё адно. У Христе мы ўсё адно. Нема ніякіх міроў, апрача валадарства Христовага. Нету, ну, придумали людзі уже, каб падзелы, яшчэ і Бога ў гэта ўмешваюць. Рускі мір, польскі мір, беларускі, украінскі, амерыканскі, гэта далей. Это все фікцыя, гэтага няма. Ёсць адзіны хрысціянскі народ. Мы хрысціяне. Толькі Христос на чале усяго, які любіць кожнага чалавека, які шануе кожную асобу, не гледзячы, якой ён нацыянальнасці, якой ён культуры, якой ён расы. Мы адзіныя і павінны гэтую імкнуцца, як Христос нас заклікае, захоўваць гэтую еднасць паміж людзьмі, паміж усімі хрысціянамі. Таму няхай заклік Христа аб еднасці, аб любові даткне нашае сэрцы, каб толькі Евангелие было найвышэйшым аўтарытэтам для нас. Хто лічыць сябе хрысціянамі, хто ходзіць у касцёл, толькі Евангелие Езус Христос наш самы галоўны аўтарытэт. Не там дядькі і цёткі, якія там по тэлевізору нешта нам расказваюць, а мы часамі верым, няма такога крытычнага мыслення. А, по тэлевізору сказалі, значыць, праўда. Вось. Памятаем і параўноўваем, чаму вучыць нас Езус Христос. Чаму ён нас вучыць. І тым самым вучыць нас касцёл, тымі ж самымі словамі. Каб, дарагія, каб выдавіць гэты гнайнік, гэтую атруту злобы, гэтай ненавісці, каб аб'ядноўвала нас вера Христовая, якая вучыць, вера Христовая вучыць нас толькі добру, быць добрымі. Усіх людзей планеты вучыць дабрыні, любові, міласэрнасці і адзінству паміж людзьмі і народамі. Амінь. А цяпер, дарагія, вызнаем нашу святую, збаўчую хрысціянскую веру, якая вучыць і заклікае нас любіць адзін аднаго і захоўваць еднасць. Веру ў адзінага Бога,
Лица Всемогутного, всего башного и небашного, и у одного Иисуса Христа, Сына Божьего единородного, Отца нарочного, перед всеми веками, Бога от Бога, святого от святла, Бога сакрального от Бога сакрального, народженного, нестворенного, одиносутного Отцу, праз якого все сталося. И Он для нас людей, и для нашего избавления, сошел с неба и вселился от Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный Христом за нас, при Понтии Пилате, был замученный и похован, и на третий день воскрес, по воле Писания, и взошел на небо, сядет права Божия Отца, и снова выйдет в твари, судить живых и померли, и Якова даст, и не будет конца. Верую в Духа Святого, Ана и Животворца, От Отца и Сына походит, якому разом с Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, які промовлял Господь. Веру у один святый католицкий и апостольский костел, предстоит один рост для отпущения грехов, чекаем у воскрешения померлых, життя вечного у будучым свете. Чекаючи спаслання Святого Духа, узнесем наши покорные просьбы до Бога. Молимся за святый костел, каб усе яго верники здолели распознать миссию, якую им вызначил Бог. Тебе просим. Молимся за покликаных до святарства, каб ахвяра их життя принесла духовную корысть усяму костелу. Тебе просим. Молимся за верникаў, каб праз сваё сумленнае жыццё яны належна выканалі сваю ролю у Божым плане збаўлення. Тебе просим. Молимся об еднасці ў наших сем'ях, каб яны былі сапраўднымі сведкамі Божай прысутнасці і любові. Тебе просим. Молимся за наших памерлых, каб праз пасрэдніцтва Христа яны далучыліся до супольнасці збаўленых. Тебе просим. Сегодня отзначаем День медычных сясцёр. Помолимся и за іх, каб добры Бог падтрымаў іх у працы, у іхнім служэнні, і каб яны былі чулымі на патрэбы людзей, з якімі працуюць. Тебе просим. Молимся за нашу эўхарыстычную супольнасць, каб мы, паяднаныя з Христом, мужна выконвалі заданні хрысціянскага паклікання. Тебе просим. І, дарагія, помолимся яшчэ аб спакоі ва ўсім свеце, каб спыніліся войны, каб усталявалася Божая любоў, Божая справядлівасць. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Добры Боже, Ты выслухоўваеш нас і жадаеш дапамагчы нам. Навучы нас прымаць Твою дапамогу і дзякаваць Табе за ўсё. Праз Хрыста, Пана нашага. Христос Пан, ставший з гробу, алілюя.
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Ласкавый Ойче, прими наши молитвы и дары, які мы Тебе приносим, и праз удел у эўхарыстычнай ахвяры привяди нас до хвалы вечной, праз Христа Пана нашего. Пан с вами. И с духом Твоим. У гору сердцы. Основа земли допала. Подякуем Пану Богу нашему. Одна хитає справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, всемагутні вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён пасля свайго з мёртвых паўстання адкрыта з'явіўся перад усімі сваімі вучнямі і на іх вачах узышоў на неба, каб мы маглі удзельнічаць у яго боскім жыцці. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе ім хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом и крывёю нашего Пана Иисуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў себе на муки, узяў хлеб и подяку Табе складаючы, ламаў и раздаваў сваим вучням, кажучы: «Бярыце и ешьте з гэтага усе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это вялікая таямница веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твою воскресение и чакаем Твоего присутствия.
успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, что учинив нас годными стоять перед Тобой и служить Тебе, покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удоскональ его у любови, разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Юзафом и усім духовенством. Памятай так само про брату и сестер наших, якія паснули у надію на воскрешение, и про усіх, хто у ласці Твоей одышел з этого свету, и дозволим убачить святло обличия Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили уделу житті вечным, у едности, с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзафом и Ебраником, со святыми апостолами и усими святыми, якія спрадвеку подобалися Тебе, каб с ими и мы хвалили и прославляли Тебе про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Называемся детьми Божьими, и ими изъявляемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди молодость Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноваты наши, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заусёды вольные от греху и захованы от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Вот Твое благодарство и мост, и хвала навеки. Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и володаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана нехай заусёды буде з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, передайте один одному знак спокою. Спокой нам усім. Баранку Божию. Світі. Які береш на себе грехи світу, змилуй
Баранку Божий, який береш на себе грехи світ. Дивися на калі, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Ось баранага Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благослаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, Не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, Шаною. Хліб найтішейший, огорни своїм мовчанням, скримінів білий хвостик, забери мою сімру. Хліб найтішейший, огорни своїм мовчанням, скримінів білий хвостик, забери мою землю, огорни меня, как як ты стався хлібом. Огорни меня, как як ты стався хлібом. Поблагослови я хліб подели, поміж тими, хто прагне. Поблагослови я хліб подели, поміж тими, хто прагне. Хліб найтішейший, огорни своїм мовчанням, скримінів білий хвостик, забери мою землю. Хліб найтішейший, огорни своїм мовчанням, скримінів білий хвостик, забери мою землю. А кришинки тия, які застануться, а кришинки тия, які застануться, роздай тим, хто не вірить у своєму прагненні, роздай тим, хто не вірить у своєму прагненні. Хліб найтішейший, огорни своїм мовчанням, скримінів білий хвостик, забери мою землю. Хліб найтішейший, огорни своїм мовчанням, скримінів білий хвостик, забери мою землю. Хліб найтішейший, огорни своїм мовчанням, скримінів білий хвостик, забери мою землю. Хліб найтішейший, огорни своїм мовчанням, скримінів білий
Отче, меня ты любишь, не заброи, что я добрый, але тому, что твое я дитя, дитя твое я, Отче. Отче, меня ты любишь, не заброи, что я добрый, але тому, что твое я дитя, дитя твое я, Отче. Отче, меня ты любишь, не заброи, что я добрый, але тому, что твое я дитя, дитя твое я, Отче. Ойча, прошу, каб яны былі адно, як і мы адно. Аллилуйя. Молимся. Выслухай нас, Боже наш Збаўца, і праз удзел у Эўхарыстыі умацуй нашу веру у тое, што ўсё цела касцёла з'яднаецца у славе з Христом сваім галавою, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Присядьте, послухаем объявы. Дар'е, распачынаем апошні 7-й велікодны тыдзень, і расклад набажэнства будзе наступным чынам. Успаміны. Якія маем успаміны? Заўтра, 13 мая, у панядзелак, успамінаем на свяцейшую панну Марыю з Фацімы, Маці Божая Фацімскай, успаміну. 14 мая у аўторак свята святога Мацея Апостала. 16 мая у чацвер успамін святога Андрэя Баболі, святара і мучаніка. 18 мая у суботу святога Яна, першага папы і мучаніка. І 19 мая нядзеля з паслання Святога Духа. Святая імша у панядзелак і пятніцу будзе о 9 раніцы. У аўторак святой імшы не будзе, у середу, чацвер і суботу святая імша о 19 гадзіне, у нядзелю, як заўсёды, 11 рана і 18, як цяпер, пад вечар. У Адцэдзе 9 раніцы, у Новым Свержні 13 гадзіна і ў Жацераве 16 гадзіна. У раскладзе магчымы змяненні, маёвае набажэнства перад імшою. У аўторак о 18 гадзіне каля фігуркі Маці Божай за возерам. Там штодзённа о 20 гадзіне, 8 вечара. Асабліва хто там жыве побач, то вельмі заахвочваем і запрашаем. Заканчваецца велікодны перыяд. На гэтым апошнім велікодным тыдні ксёндз Ігар пастараецца паспавядаць усіх, хто запісаўся на споведь. Паважаныя бацькі, споведь, я так разумею, наверное, яшчэ калядная, хто можа хворы, таксама запрашайце, бо застаўся один тыдзень. Хто не быў у велікоднай споведзі, то мобілізуем свае сілы, просім родных, блізкіх, каб запрасілі святара дадому. Паважаныя бацькі, працягваецца запіс на канікулы з Богам 2024 для вашых дзяцей. У гэтым годзе летнік адбудзецца ў Стопцах 16
до 21 чэрвеня. Узрост удзельнікаў з 1 па 7 клас. Старэйшых запрашаем у якасці аніматараў. Інфармацыя для аніматараў у сястры Наталлі. Ахвяраванні ад бацькоў 25 рублёў. Анкету можна ўзяць у ларку. План сустрэчы будзе пададзены пазней. Удзельнік адпачынку будзе запісаны пасля запаўнення анкеты і унясення ахвяравання. Запіс до 1 чэрвеня 2024 года. Пробашч ксёндз Ігор выказвае шчырую удзячнасць за ахвяраванне на працы по добраўпарадкаванні касцёла. На гэтым і наступным тыдні бацькі дзяцей, якія ідуць да першай камуніі, будуць прыбіраць касцёл і абкошваць прыкасцёльную тэрыторыю да свята іх дзетак. Удзячны за кветкі Аллі Садоўскай. Чакаем пацяплення, каб высадзіць іх у скрынкі. Дзякуем усім, хто прыносіць кветкі для ўпрыгожвання алтара. У ларку можна набыць малітоўнік «Ойче наш», часопісы «Дыялог», 5 нумар, «Аве Марыя», «Наша вера». Іншую каталіцкую літаратуру таксама можна набыць, купляйце, калі ласка, чытайце пра навіны касцёла. Гэта таксама важна. Я ў сваёй парафіі таксама людзей захвочваю, каб людзі цікавіліся. Ну, а рэдакцыі ёсць людзі, якія працуюць, стараюцца, знаходзяць нейкі цікавы матэрыял, друкуюць гэта ўсё, а яно ляжыць у кіоску, ніхто не бярэ, ніхто не цікавіцца. Ну, таму вельмі захвочваем. Это таксама праяўленне нашага клопату аб нашым каталіцкім касцёле, каб мы таксама падтрымлівалі нашыя выдаўніцтвы, якія даюць нам такі магчымасць прачытаць нешта цікавае і нешта новае. Хай Боженька вас усіх благаслаўляе, радасці, здароўя, сілы, каб у вашых таксама сем'ях, у вашых дамах, у вашых калектывах працоўных панавала еднасць і любоў. Ну а калі нешта здараецца, разумеем, што ўсе мы і трошку і нервнымі бываем, і нейкі непаразуменні перажываем, каб навучыліся прабачаць, скідаваць гэта ўсё, гэтую атруту, гэтыя крыўды нейкія, асабліва жаданне помсты, зрабіць у адказ нешта кепскае, злое. Вось стараемся быць сапраўднымі вучнямі нашага збаўцы і настаўніка Ісуса Хрыста. Прыміце, калі ласка, Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в спокое Христа. Дякуем Богу. Святый Арханёле Михале, и помолимся таксама об ласце хвалы алтара для слуги Божага Фабіяна Малішоўскага. Фабияне, наш чудотворца, стал вечный оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш от лиха бережи.
Божа, Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным, евангельскім жыццём і аданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і удзяляючы святыя сакраманты. Адары ласкай хвалы алтара, слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста Пана нашага. Радуйся, немолодая, бо той, кому ты есть молодцы, с мертвых повстал згодно словом, а ты молись за нас Бога. Аллилуйя.
Вроде бы подключились, да?